Віктор Цішкевич у службу субсидирования звертаецца уже не першы раз. З собой усе необходные документы. Мужчина атрымлівае пенсию по инвалидности и кажа, такая допомога от державы, а гэта минус 20 рублей на оплату жильёво-коммунальных послуг, не лишнее. Мне дали список документов, которые я должен им предоставить. У меня еще дочь прописана там. Она тоже по состоянию медицинскому она не могла работать. Но там собрали все справки необходимые, как и что. В центре занятости там дали справку, что у нее нет дохода. Ну и моя пенсия, у меня неплохая субсидия. Грошовая допомога налічваецца по выявляльным або заяўляльным прынцыпе. У першым выпадку на 3 месяцы, у другім на 6. Так толькі ў областным цэнтры допомогу от державы атрымалі каля 100 сем'яў. Летний период – это мало у кого получается субсидия на оплату, на частичную оплату жилищно-коммунальных услуг. Вот в преддверии отопительного периода, я думаю, это количество граждан возрастет. Если сравнивать с прошлым годом, в прошлом году у нас при выявленных 12 тысяч гражданах субсидию получали в районе 800 человек. Механізм субсидирования пачаў працаваць 2 гады таму. Першымі дапамогу атрымалі непрацуючыя пенсіянеры або адзінока пражываючыя інваліды. Указ президента номер 225, які уступіў у сілу ў верасні, спіс адрасатаў пашырыў. Па дапамогу цяпер звярнуцца могуць бацькі дзяцей да 3 гадоў, а таксама тыя, хто даглядае састарэлых, інвалідаў першай групы. Права на атрыманне субсідыі па заяўляльным прынцыпе прадастаўлена таксама грамадзянам або сем'ям, якія не маюць уласнага жылля і пражываюць на здымных кватэрах ці ў інтэрнатах прадпрыемстваў недзяржаўнай формы ўласнасці. Зніжкі па аплаце ў жыроўках яны змаглі ўбачыць ужо ў верасні. Усяго ж з пачатку года ў Брэсцкай вобласці ўжо налічана звыш 200 тысяч субсідый. Принцип предоставления безналичной жилищной субсидии, он един, если совокупный доход, если вернее, размер платы за жилищно-коммунальные услуги превышает 20% совокупного дохода семьи в городской местности, в городе, и 15% в сельской местности, тогда граждане имеют право обратиться в службу субсидирования за рассмотрение вопроса выделения безналичной жилищной субсидии. З наступнага года субсідыю не будуць атрымліваць людзі, уключаныя ў спісы працаздольных, але не занятых у эканоміцы. Яны будуць аплачваць 100% выдаткаў на аказанне камунальных паслуг. Пры гэтым члены сем'яў, дзе ёсць такія грамадзяне, свае правы на атрыманне субсідый захаваюць. Евгения Мороз, Тыгран Акопян, телерадиокомпания «Брест».